260 килограммов конопли выявили и знищили супрацовники Ленинского отдела милиции Могилева совместно с милиционерами с Быхова. Наркотичные рослины знайшли каля вёски Гаделёва Быховского района. Усяго подчас спецмероприемства у МАК гэтым летом милиционеры выявили больше за 200 таких месцев. Знищено каля 20 тонн маку и конопель. Дарэчы, гэта на чвэрць больш леташняга. Знаходзіць плантацыі дурман травы міліцыянерам дапамагалі працаўнікі лясных гаспадарак і вяскоўцы. Толькі сумеснымі намаганнямі грамадства можна супрацьстаяць злачынным бізнесу.